Вітаю ўсіх на канале Свабода Прэміум. Тут Ганна Соус і на відэасувязі з Варшавы сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады, лаўрэатка прэміі імя Сахарова Вольга Кавалькова. Добры дзень, Вольга. Прывітанне. Вольга, калі б у красавіку год таму вас запыталі, якая ваша найгалоўная мэта і найгалоўная мара, што б вы адказалі? І на гэтае ж самае пытанне, як бы цяпер адказ сфармулявалі? Не хочется нейкіх таких высокопарных слоў. Сапраўды, калі шчыра, то я вельмі люблю Беларусь. І, напэўна, нават больш, чым думала, што я люблю. І, напэўна, галоўная мэта – гэта каб Беларусь была сапраўдным цэнтрам жыцця Еўропы, квітнеючай краінай, каб кожны хацеў тут жыць, працаваць, адпачываць. І для гэтага у нас усё ёсць. І галоўна гэта людзі. Людзі, беларусы, гэта самы моцны наш капітал. І гэта мэта не змянілася. Тое, што было ў прошлым годзе, яно актуальна і зараз. І гэта шлях. Гэта шлях, які мы ідзем, які мы пачалі. Я думаю, што шмат мы што зрабілі для таго, каб наблізіць менавіта гэтую мэту, але у нас яшчэ шмат наперадзе. Вы былі даверанай асобай у камандзе Святланы Ціханаўскай падчас выбарчай кампаніі. Перад гэтым вы прэтэндавалі на кандыдатку на прэзідэнта, але свядома не ішлі да рэгістрацыі, проста праводзілі кампанію. Но пасля вымушанага ад'езду часова знаходзіцеся ў Варшаве. Раскажыце, якая ваша актыўнасць, якая ваша праца, якая ваша сфера адказнасці цяпер? Я займаюся каардынацыяй паміж суб'ектамі. Гэта даецца не заўжды проста, бо ўсё ж такі дэмакратыя і плюралізм меркаванняў гэта працэс, гэта не дыктатура, і бываюць розныя погляды ў нас, але мы ўсе едныя у сваёй галоўнай мэце, каб дасягнуць ўсё ж такі дэмакратычных зменаў у Беларусі. Таксама гэта міжнародныя сустрэчы, зумы, канферэнцыі, іх таксама я агучваю пазіцыю па Беларусі, прадстаўляю то, што адбываецца. Гэта таксама розныя сустрэчы з рознымі прафесійнымі супольнасцямі, мясцовымі супольнасцямі. Зараз час і магчымасці інтэрнэту даюць нам магчымасці камунікаваць, не так, як раней. Гэта таксама стратэгічныя распрацоўкі, удзел у розных праектах, якія можна рабіць сёння-заўтра для таго, каб ісці да нашай мэты. Сапраўды, калі шчыра, то адпачынку не шмат. І я за гэты час, за 7 месяцаў, што мяне няма ў Беларусі, мне няма адчування, што я не дома. То есть, калі толькі не сказаць, што я ў іншым месцы знаходжуся, але тыя кантакты кожны дзень з людзьмі з Беларусі, якія падтрымліваюцца, яны не даюць магчымасці адпачыць ад павесткі. Ольга, вы сказалі каардынацыя паміж суб'ектамі. Што гэта такое? Можаце больш дэтальна патлумачыць? Гэта палітычныя суб'екты, якія ёсць, каб усё ж такі мы рухаліся ў адным накірунку, каб у нас было разуменне, хто чым займаецца, каб мы дапаўнялі адзін аднаго сваімі ідэямі, думкамі. Гэта тыя суб'екты, якія зараз ёсць. Это і штаб Святланы Ціханаўскай, і іншыя палітычныя структуры, і НАУ, і каардынацыйная рада, і палітычныя лідары. Таму тут розная камунікацыя. І вы не ўвайшлі ў НАУ, вы не ўвайшлі ў штаб Ціханаўскай, застаецеся ў каардынацыйнай радзе, і не тое, што сама па сабе, але як Вольга Кавалькова, так? Мне падаецца, што у нас так усе. Кожны сам сабе. У мяне ёсць сваё меркаванне, свой палітычны погляд. Я самастойны палітык і магу дзяліцца сваім досведам з усімі іншымі і сваім меркаваннем. Тое ж самае чакаюць сваіх калегаў, іх меркавання. Таму мы можам па-рознаму глядзець на нейкія моманты. У кагосьці можа быць больш палітычнага досведу, у кагосьці менш, але мы адзін аднаму дапамагаем. Вы фігурантка крымінальнай справы аб экстрэмісцкім фармаванні, так званым экстрэмісцкім фармаванні, я б сказала, разам са Святланай Ціханаўскай, з Павлам Латушкам, з Марыяй Калеснікавай і іншымі сябрамі каардынацыйнай рады. І там паводле цяперашняга заканадаўства вам пагражае каля 12 гадоў турмы за гэта. Ці гэта адна справа заведзена ў Беларусі супраць вас? Ці вы праходзіце яшчэ па якіх справах? І ўвогуле, які ціск людзі, якія, ваша сям'я, вашы родныя, якія засталіся, ці адчуваюць яны ціск праз тое, што на вас гэтай справы заведзеныя? Калі шчыра, я ведаю толькі пра гэту справу са сродкаў масавай інфармацыі, там некалькі артыкулаў. Мой адвакат не змог даведацца
яму без мяне інфармацыю не прадстаўляюць аб статусе, аб тым, як гэта ўсё рухаецца, кажуць, што трэба асабісты удзел, таму пра іншыя нейкія справы я не ведаю. Зразумела, што я не думаю, калі шчыра, асабліва пра крымінальную справу, бо разумею, што яна палітычна матываваная, і гэта пераслед за думкі, за дзеянні чалавека. І калі, напэўна, мы будзем вельмі эмацыйна рэагаваць на то, што супраць нас робіць улада, то тады мы можам эмацыйна прымаць рашэнні, гэта не патрэбна ў палітыцы. Мы павінны ўзважана прымаць рашэнні пра палітычныя крокі, палітычныя дзеянні, пра сваю стратэгію. Таму я асабліва пра гэта не думаю. Мае сваякі, я не чула ад сваіх бацькоў, каб хтосьці ім неяк на іх ціснуў, больш яны адчуваюць падтрымкі там і на працы, сярод знаёмых. А яны там якую вам, можа, павестку даслалі дадому, не? Нават без павесткі? Наколькі я ведаю, нічога не прыходзіла, я жыла асобна ад бацькоў, апошні месяц, напэўна, нічога. Нейкія пратаколы прыходзілі яшчэ там за лістапад, за снежань, але ў гэтым годзе нічога я не бачыла, але вы ведаеце, сябраў каардынацыйнай рады усе гэта 6 месяцаў выклікаюць следчы камітэт, справа не спыняецца. Там літаральна і тыдзень таму яшчэ былі на допытах таму, і мы бачым па тых заявах у сродках масавай інфармацыі, якія ёсць, а потому што ўсё ж такі яны не супакойваюцца для таго, каб казаць пра тое, што мы нейкае экстрэмісцкае фармаванне, але каардынацыйная рада, яна заўжды дзейнічала толькі ў правовым полі. Мы ніколі не заклікалі да ніякіх гвалтоўных дзеянняў, больш таго, мы асуджаем іх, і мы заўжды казалі пра тое, што мы змагаемся за тое, каб закон у Беларусі ён быў адзін для ўсіх. І вось гэты палітычны пераслед, ён магчымы толькі шляхам дыялогу, каб все ж такі не было ахвяраў, і мы змаглі мірна урэгуляваць тую сітуацыю, якая склалася ў Беларусі, бо яна не спыняецца, сітуацыя ніяк не вырашана на гэты час. Як вы мяркуеце, улада заводзіць гэтай справы цяпер супраць Александра Герасіменя, Александра Апейкіна завялі справу. Гэта дэманстрацыя каму чаго? Ведаеце, што яны проста іншых метадаў не маюць. Яны, это такая месть, такая, ведаеце, штосьці можам зрабіць. На кожнае, калі мы паглядзім там гісторыю гэтых 6 месяцаў, на кожнае палітычнае дзеянне новая крымінальная справа. То бок, калі хтосьці штосьці кажа, адразу чакаеш, што штосьці ў паблік выйдзе. Але гэта толькі ў пабліку, мы даведваемся там пра то, што на фігуранты нейкіх справаў толькі з паведамленняў генеральнай прокуратуры, там ці следчага камітэту, ніхто асабіста там нікому нічога не паведамляе. Таму, канешне, гэта каб непавадна было. І ў іх жа такое, ведаеце, як вы ж былі нашымі, вось яны больш яшчэ заўжды рэагуюць на людзей, якія калісьці ў сістэме працавалі, бо для іх это нейкая асабістая, для Александра Лукашэнкі это нейкая асабістая абраза, злосць на тых людзей, якіх ён, можа быць, лічыў сваімі, але так не бывае, што свае, мы свае для народа, для беларусаў, не можа быць чалавек для чалавека. Таму, гэта нармальна, калі людзі сыходзяць з пасадаў і выказваюць сваё меркаванне. Калі казаць пра сваіх ці пра тых, хто працаваў у гэтых структурах, то вы закончылі ў свой час акадэмію Міністэрства ўнутраных справаў, вы працавалі дзяржаўнай служачай, і напэўна, можа, захаваліся нейкія сувязі, ці вы адчуваеце, ці ведаеце настроі, што думаюць там вашы былыя аднагрупнікі, вашы былыя калегі. Цяпер, паводле стратэгіі перамогі, абвешчанай Святланай Ціханаўскай, якраз ідзе вельмі шчыльная праца з людзьмі ў сістэме, так? Як вам падаецца, якая частка людзей у сістэме, якія засталіся, гатовыя ўсё ж пайсці супраць яе, выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю, якія проста памяняюць сцяжкі так на сталах пры змене ўлады, хаця, магчыма, яны і не згодныя з тым, што адбываецца. Ведаеце, як я адчуваю, то, канешне, такая выбор маральнай пазіцыі вельмі трэба было рабіць увосень, калі вось сапраўды такое на мяжы добра і зла людзі выбіралі, што ім зрабіць. Зараз та сітуацыя досыць непроста ўнутры сістэмы, але, канешне, у мяне ёсць калегі, знаёмыя, якія там яшчэ працуюць. Шмат хто сышоў не толькі ў прошлы год, але і раней, бо праблемы ў сістэме, я магу канстатаваць, досыць такі сур'ёзныя.
яны адбываюцца ўжо апошнія там 7, напэўна, гадоў. Шмат хто з тых людзей, з якімі працавала, досыць прафесійнымі, яны ўжо не працуюць ні ў міліцыі, ні на дзяржаўнай службе. Там, ну, больш, напэўна, людзі прыходзяць меншым досведам. Але людзі хочуць зменаў, да, і ўнутры сістэмы таксама, бо тая непавага да іх, да, якая таксама зараз ёсць. Бо людзі не давяраюць уладам. І калі ўлада не зразумее, што прычына якраз у гэтым, што людзей улада не чуе, яна працуе толькі для сябе, то яна дэградуе яшчэ нашмат хутчэй. І тут трэба разумець, напэўна, наш месседж там дэмакратычнай супольнасці, што мы ўсе людзі, мы павінны адносіцца адзін да аднаго як там да людзей з павагай. І я думаю, што там я як палітык хочу, каб мне падабалася вельмі працаваць на дзяржаўнай службе. І я бы не сыходзіла з яе, бо яна дае магчымасці дапамагаць людзям. І мне падаецца, што вось такі падыход, што мы хочам, каб і ўнутры сістэмы людзі атрымоўвалі зарплату добрую, да, каб настаўнікі і лекары іх паважалі, іх труд, да, каб гэта цанілася, каб не патрэбна было хадзіць на працу ў балаклавах. Гэта наш базіс, мы не хочам гэтага і сапраўды працуем, прапаганда таксама працуе, але мы працуем на тое, ўсё ж такі, каб усім нам, людзям з рознымі палітычнымі перакананнямі, незалежна там ад таго, там, да какой ты добра ставішся, каб нам было утульна і камфортна жыць у адной краіне. Я памятаю адзін дыялог, калі хтосьці там з супрацоўнікаў там пры затрыманні ці калісьці пачаў там казаць: вось ваш бело-чырвоны-белы сцяг, там вы там як слухаеце, ну вось я, напрыклад, не люблю бургеры, а вы любіце? Он такой кажа: так, я люблю. Кажу: ну гэта ж не мешае нам жыць у адной краіне разам. Тое ж самае тут. Я нармальна стаўлюся да чырвона-зялёнага сцяга. Ён не выклікае ў мяне некага, раздражнення. Я хочу таксама, каб у людзей з таго боку было тое ж самае, што мы такія ж людзі, просто у нас есть іншае меркаванне, мы усімі даступнымі нам законнымі спосабамі будзем змагацца за ўладу, бо у нас ёсць сваё бачанне развіцця краіны, яно можа не супадаць, але мы павінны рухацца разам. Я размаўляла на мінулым тыдні з ізраільскай дакументалісткай Ксеніяй Светловай. Яна толькі вярнулася з Беларусі, дзе здымала кіно пра жанчын-удзельніц пратэстаў. Рабочая назва яе фільма «Мягкая сила». І Светлова лічыць, я зараз працытую, што часам мягкая сила бывае больш эфектыўнай, чым бразганне зброяй, што ўласціва мужчынам. Ад жанчын мы не чулі прапановаў мачыць, і калі магчымы дыялог, чаму б не, калі немагчыма, давайце думаць, як мы можам падрыхтаваць наступную фазу пратэсту. Жанчыны рыхтуюцца на паўгода наперад. Гэта мягкая сила на доўгі тэрмін. Яна будзе ціснуць і не адпускаць. Гэта жанчыны, у якіх ёсць пляны. Гэта канец цытаты. Ці вы згодныя, што наперадзе адносна доўгі тэрмін змагання, у якім менавіта мягкая сила пераможа? Думаю, да, я пагаджуся. Калі шчыра сказаць, што, канешне, там аднамомантна хутка Александр Лукашенко восенню сышоў з пасады, гэта канстатацыя факту, так? Але я памятаю 23 жніўня, калі мы выступалі каля планеты, і была Марыя Калеснікова, ее выступе быў таксама там радок ці месседж про тое, што у нас доўгі шлях. І сапраўды шлях дэмакратычных зменаў, трансфармацый, ён не аднадзённы. І калі мы ўжо на яго ступілі, мы павінны зараз прыкладаць усе, што ад нас залежыць, каб усё ж такі гэтыя змены адбываліся. Гэта і пра фармаванне грамадзянскай супольнасці, умацаванне мясцовых супольнасцяў і прафесійных супольнасцяў, выкарыстанне нават пры тым там, прававым дэфолце тых легальных метадаў, якія ў нас ёсць, і рабіць палітыку тут і цяпер, незалежна ад таго, хто ва ўладзе. Бо ведаеце, што мой месседж, напэўна, з траўня прошлого года не змяніўся. Мы павінны рабіць усё, што мы можам, да, для дасягнення гэтай мэты. І Александр Лукашенко пры ўладзе, іншы хтосьці пры ўладзе, ўсё роўна гэты шлях трэба ісці, і вось менавіта гэтыя дэмакрату нельга насадзіць звонку, да, і можна толькі вырасціць. І трэба вось гэты шлях ісці, гэтым шляхам ісці. І, мой погляд як палітыка, зараз, конечно, час збіраць камяні. Вось, і нарошваць наш патэнцыял, прымушаць уладу да перамоваў, да, на розных узроўнях, да. Зразумела, што ніхто ў ружовых акулярах не ходзіць, але я думаю, што мягкая сила пераможа, яна ўжо перамагае. Вось я б так, напэўна, сказала, бо мы бачым ўжо шмат перамогаў, якія адбыліся, у які ніхто не верыў. І тыя, хто паверыў, тыя могуць это ацаніць.
Знаходзіцеся ў Польшчы. Польшча заўсёды падтрымлівала дэмакратычныя змены ў Беларусі, і вельмі шмат беларусаў дзесяцігоддзямі знаходзілі прытулак у Польшчы. Як вы бачыце, наколькі вялікі цяпер гэтая плыня новай беларускай эміграцыі, наколькі гэтыя людзі настроеныя проста пасядзець на валізках і вярнуцца ці інтэгравацца, і які патэнцыял іх і старой палітычнай эміграцыі, якая ў Польшчы знаходзіцца? Ведаеце, што тых беларусаў, якіх я сустракала, у іх няма адчування сацыялізавацца. То есть я тут размаўляла з украінцамі, там з грузінамі, з людзьмі, якія па розным прычынам таксама трапляюць у Польшу. Яны прыязджаюць працаваць, жыць. Тых беларусаў, якіх я сустракала тут, у іх увогуле няма, гэта вымушаны ад'езд, які людзі не планавалі. Міграцыя досыць вялікая, трэба сказаць, канешне. Я думаю, што і Польша, канешне, тут дапамагае, у іх ёсць праграмы, якія накіраваны на падтрымку, але людзі не гатовыя тут жыць, і шмат ад каго чым мы можам дапамагчы, як мы можам быць карысныя. Людзей няма адчування, што гэта яшчэ на доўгі тэрмін, і яны гатовыя як могуць дапамагаць тым беларусам, якія працягваюць гэтае змаганне, бо яго трэба працягваць. А калі казаць пра розніцу, то мне падаецца, што калі мы параўноўваем там 20-гадовай даўніны ці 10-гадовай даўніны сітуацыю, то зараз нашмат больш увагі людзі звяртаюць праз онлайн. І, канешне, зараз быць там лідарам і звяртацца і не камунікаваць з людзьмі, маючы доступ да інтэрнэта і да сродкаў масавай інфармацыі, нашмат прасцей і лягчэй, чым гэта было раней, бо людзі ў асноўным знаходзяцца зараз у інтэрнэце, у тэлеграм-каналах, і тут мне падаецца, што розніца ёсць менавіта ў гэтым. І таксама трэба сказаць, што IT-інструменты, IT-сфера, якая зараз набірае папулярнасць, абароты, яна недавыкарыстана, як шмат што ў Беларусі і ў палітычным полі таксама. Я думаю, што яна таксама будзе адным з асноўных інструментаў надалей для таго, каб працягваць гэта змаганне, працягваць ціск на сістэму і заваёваць нашу таксама перамогу. Ці ёсць у вас прыблізнае хаця б уяўленне пра маштабы эміграцыі, ад'езду, я б сказала, не эміграцыі беларусаў у Польшу, часовага ад'езду? Лічбаў няма, але я нават зваротах да мяне бачу, што такога ніколі не было. Гэта вельмі вялікая колькасць людзей. Проста людзі з'язджаюць па розных прычынах. Канешне, у асноўным гэта пераслед людзей, гэта студэнты, гэта медыкі, людзі, якія таксама падпалі пад рэпрэсіі, і шукаюць тут таксама нейкае уладкаванне. Гэта непроста, бо гэта таксама, вы разумееце, што розніца ў тым, што людзі не рыхтаваліся того, што ім прыйдзецца з'язджаць з краіны. Напэўна, такіх рэпрэсій у Беларусі не было з часоў яшчэ Сталіна. Калі мы кажам пра тэрытарыяльную Беларусь, то гэта страшна. А з іншага боку, я бачу гэтых людзей, маладых студэнтаў, якія кажуць аб тым, што мы ўсё роўна будзем вяртацца. Мы атрымаем адукацыю, мы разумеем, што Беларусь для нас гэта важна. Для мяне, як для палітыка, важна не стымуляваць ад'езд, але разумець, што людзі могуць атрымаць адукацыю, у іх ёсць жаданне вярнуцца, і мы павінны для гэтага зрабіць усё, бо ў Беларусі проста не будзе каму інтэлектуальна будаваць новую краіну. А як ваше жыццё ў Польшчы уладкаванае? Вы таксама з'ехалі, не рыхтуючыся, нічога не маючы з сабой. Як даўно не бачылі родных? Ці, можа, ёсць нейкая магчымасць ім з вамі пабачыцца? Хаця, канешне, часы пандэміі это непроста. Фізічна не бачылася з чэрвеня прошлого году. Мы камунікуем праз Zoom, праз Viber, тэлефановаемся. Гэта складана. Вельмі складана, напэўна, да таго, чаго нельга падрыхтавацца і чаго мне не хапае. Я нават разумеючы тую цяжкую сітуацыю, якая ёсць у Беларусі, хацела б быць там. Для мяне гэта важна, як для чалавека, прайсціся па вуліцы, пасядзець у кавярні, працаваць там, дзе я працавала, і рабіць кожны дзень тое, што магу рабіць. Хаця, канешне, я разумею таксама сітуацыю, што
я нашмат больш карысці магу прынесці, прыношу кожны дзень, знаходзячыся на волі, а не ў турме. І калі я адчуваю, таксама разумею, што гэта сядзець у турме у тых умовах, якіх сядзяць палітычна зняволеныя, гэта мне таксама вельмі матывуе, хаця матывацыя так сабе, калі шчыра, просто каб гэтыя людзі, калегі, сябры, яны хутчэй былі з намі. І я думаю, што усе гэта на гэта працуюць, да? Усе на гэта працуюць, бо людзей, якія сядзяць, асабіста я знаю вельмі шмат. Як уладкаванае ваше жыццё? Ну, я могу сказаць шчыра, што я ніколі не думала, што так не шмат патрэбна чалавеку. Таксама, калі апынулася тут, гэта не шмат нейкае гадзення. Ну, базава, нейкія патрэбы мае там задаволены. Я не думаю пра тое пакуль што, як гэта будзе заўтра, але у мяне, канешне, асабісты свой план ёсць і больш кароткі, больш стратэгічна далёкі, і как бы ён розны. У залежнасці таго, як будуць развівацца падзеі, я буду і для сябе таксама асабіста дзейнічаць, ну, разглядаю нейкія таксама магчымасці там нейкіх дадатковых кампетэнцый, каб у нейкі момант таксама мець магчымасць атрымоўваць заробак, потому что, конечно, калі у мяне эканамічная юрыдычная адукацыя ў Беларусі, то тут мои компетенции по таких же квалификациях, яны досыць складана іх прымяніць у іншай краіне, таму я упэўнена, што буду прымяняць усё ж таки ў Беларусі. А польская мова, як у вас, вучыце ці ведалі? Я не ведаю, не вучу і не сацыялізуюся. Мне такое ўнутранае, калі шчыра, пакуль я не магу з гэтым змірыцца, што не трэба гэта рабіць, і, напэўна, гэта таксама яшчэ інтуітыўна нейкія рэчы. Я ўсё ж такі яшчэ у такім стане змагання. І калі так, напэўна, назад глядзець, то думаеш, ну, нейкая мяжа стомленасці, бо калі там паглядзець, гэта 19-й год, парламенцкая кампанія, потым адразу пачаўся праймеріз, таксама досыць складаны перыяд, потым уже выбарчая кампанія, потым коордынацыйная рада, і, ну, калі ўжо паглядзець там 1,5 гады, напэўна, гэта нон-стоп палітычнага жыцця, пры адсутнасці такой нармальнай палітыкі, да, про якую усе мы хацелі б марыць, але мы зараз жывем у вельмі такі цікавы гістарычны перыяд адназначна, да, это перыяд зменаў, перыяд там веры людзей у адзін аднаго, салідарнасці, якой ніхто не адчуваў. Я ж бачу, як пра Беларусь і пра беларусаў кажуць у свеце. Гэта вялікае дасягненне кожнага з людзей, якія змагаюцца, і мы павінны адзін аднаму даваць натхненне рухацца далей, бо толькі з маленькіх крокаў вось гэты шлях складаецца, і ніхто не прынясе на талерцы нейкі рэцэпт. Мы ўсе яго выпрацоўваем, выбудоўваем у працэсе, да? Нема такога там плана, які б дакладна сказаць, што ён вось сёння і толькі ён. Такога няма, і я думаю, што і палітыкі гэта пацвердзяць, які ўжо шмат гадоў у Беларусі працавалі без тых апазіцыйных лідараў, якія таксама там 20 гадоў змагаюцца. Думаю, мы таксама жылі ў іншай краіне, і ўжо даўно можа быць у нас быў той стан, які ёсць зараз, да, тых рэпрэсій, якія ёсць. Таму мы павінны улічваць, што мы на волі, маем кампетэнцыі працягваць гэту барацьбу. Я памятаю, калі былі праймерыз, у вас быў вельмі прыгожы гардэроб, і там і белыя, і чырвоныя колеры былі. Напэўна, вам так бракуе яго, ці маглі б перадаць? Ну, чаго ўвогуле, акрамя гэтага, бракуе у Польшчы? Чаго беларускага не хапае, такога пабытовага? Послухайте, мне не хапае абдымак. Мне абдымак са сваімі сваякамі, сябрамі, людзьмі, якіх я люблю. Мне не хапае той камунікацыі, якая была. Ну, гэта, напэўна, асноўная, бо ўсё ж такі там інтэрнэт не перадае. Я па рэчах я не расстраиваюся. Калі хтосьці едзе, то мне заўжды там перадаюць мои любімыя канфеты беларусачка, таму штосьці салодкае таксама з Беларусі атрымліваю. І, канешне, ведаеце, што тут иммиграция – это крыж. Ну, как бы нам так хотелось, не хотелось там думать, ой, вось хтосьці там з'ехаў. Гэта цяжка. Как бы, калі ты не планаваў, і твоё жыццё там, і ты не уяўляеш сабе жыцця ў іншай краіне. У мяне калісьці быў выбор там пару гадоў таму, ці з'ехаць са сваёй краіны за любві, але я гэтага не змагла проста зрабіць. Таму, как бы, і мне падаецца, далей таксама ўсё маё жыццё звязана з Беларусю, не ведаю, это так
нараджэнні далося. Франак Вечорка увосень казаў у інтэрв'ю «Свабодзе», што ніхто не хоча быць чарговым урадам у выгнанні. Вы пагадзіцеся, я думаю, так? Як ім не стаць? Як ім не стаць? Ну, слухайце, не трэба проста сабе гэта раніцай нагадваць. Ну, как бы, і разумець, што не можа быць урада без улады. И все. Ну, то есть, как бы, это постулат, и я, как бы, разумею, что мы можем казать про то, как мы бачым, что потребно зрабіць, думать про палітычныя дзеянні, але, конечно, ну, как бы, гэта такая некая гульня атрымоўваецца. Ну, как бы, такого мы не павінны дапусціць, таму, как бы, трэба межы гэтыя трымаць сваіх заяваў і дзеянняў палітычных. Якая сувязь у вас цяпер з беларускай хрысціянскай дэмакратыяй? Вы застаецеся сяброўкай партыі, так? Адной з кіраўніц партыі, наколькі дзейнасць партыі цяпер увогуле ёсць, так? Бо я бачу проста актыўнасць некаторых сябраў збольшага, так? Ці цяпер это як бы крыху іншы кірунак у вас працы? Гэта не іншы кірунак працы. Ведаеце, для таго, каб удзельнічаць паўнавартасна ў палітычным жыцці, патрэбна стварэнне і дзейнасць палітычных суб'ектаў, да? І мы павінны людзей вучыць, што гэта нармальна быць палітычнай партыі, што, ну, то есть это таксама ж адзін з крокаў да дэмакратызацыі, да, адукацыйны накірунак. І, конечно ж, я там вітаю ўсе формы аб'яднання людзей і ў палітычнай партыі, у грамадскія аб'яднанні, якія сёння могуць за сабой весці людзей. Конечно, я застаюся ў палітычнай партыі, у меня ёсць ідэалагічныя перакананні. Вось, але зараз таксама мы бачым, як, ну, как бы гэта было відавочна яшчэ ў пачатку там прэзідэнцкай кампаніі, што будзе трансфармавацца і палітычнае поле, будуць з'яўляцца новыя палітычныя суб'екты, можа быць, там нейкія палітычныя суб'екты будуць там губляць падтрымку людзей. Усё залежыць ад лідэраў, ад людзей, якія гатовы браць на сябе адказнасць. Калі ты бярэш гэтую адказнасць, людзі гэта бачаць, і яны табе давяраюць, ідуць за табой. Калі ты яе не бярэш, ну, напэўна, тады как бы і губляеш. Тут усё на людзях завязана, і колькі я памятаю, там, у свой бок чула таксама всякае, о, куда, што, навошта там удзельнічаць, то ўсё. Але трэба, ніхто не ведае, што атрымаецца, да? Што з тых ідэяў, які нам кожны дзень прыходзяць, што з іх нанясе чарговы там удар па сістэме, таму трэба там спрабаваць, нават калі хтосьці цябе пераконвае у тым, што не трэба гэта рабіць. Таму я думаю, што ну, бліжэйшы час і там то бліжэйшы год, конечно, поле Лукашенко хоча стварыць такое, каб увогуле там нікога не было, яму увогуле было б комфортна, бо яго такое адчуванне зараз страху, што я сумняюся ў тым, што нават нейкія прарасійскія ці там нейкія іншыя партыі будуць зарэгістраваныя, і как бы не веру ў гэта, але у выглядзе аргкамітэту беларуская хрысціянская дэмакратыя працуе там ужо шмат гадоў, і гэта дае магчымасць все роўна рэкрутаваць людзей, далучаць іх да сваёй каманды, і наперадзе у нас таксама іншыя палітычныя кампаніі, у якіх все роўна палітычныя сілы павінны прымаць удзел, бо мы змагаемся за ўладу дзеля зменаў у Беларусі. Я шмат гадоў сачу за вашым палітычным жыццём, вы мэтанакіравана прафесійна займаецеся палітыкай, маеце досвед працы, вот, як мы ўжо гаварылі, ў дзяржаўных структурах, апазіцыйнай партыі шмат гадоў, выбарчых кампаніях, і як назіральніца, як патэнцыйная кандыдатка ўдзельнічалі. Умееце працаваць у камандзе кандыдата, так? Былі арганізатаркай вулічных акцый, рыхтавалі законы, так? Ну, праводзілі кампанію як прэтэндэнтка на кандыдата ў прэзідэнты. Я хацела запытацца пра вашу палітычную амбіцыю, якая яна цяпер на дадзены перыяд, і, магчыма, яна крыху іншая у новай Беларусі, у дэмакратычнай Беларусі, з легітымнай уладай, да якой большасць беларусаў імкнецца цяпер. Мне падаецца, што моя палітычная амбіцыя не змяняецца. У меня есть бачанне развіцця краіны, у меня есть досвед, жаданне, любоў да людзей і да Беларусі. Я хочу яго рэалізаваць, і на якой гэта будзе пасадзе, гэта для мяне не важна, але дакладна ведаю, што гэта будзе. Бо я хочу жыць у той краіне, пра якую мару, і змагаюся за яе, раблю кожны дзень тое, што ад мяне залежыць, ад маіх кампетэнцый. І сапраўды я вам скажу шчыра, што важна, каб чалавек быў камандны, каб ён гатовы быў працаваць у камандзе для вось будучыні Беларусі. Таму амбіцыі не змяняюцца. Я думаю, што ўсе мае актыўнасці, яны будуць далей рэалізоўвацца, бо мы ўсё роўна павінны рэагаваць на повестку, да, мы все равно павінны рэагаваць на тыя законы, якія прымаюцца, мы не павінны з імі пагаджацца, мы павінны прапаноўваць свае законы, бо, ну, калі ўлада будзе прымаць
досыць жорсткія там законы, а мы будзем маўчаць, гэта не грамадзянская пазіцыя. Памятаеце, там 2017 год, калі прынялі дэкрэт аб дармаедах, да? Людзі выйшлі, яны былі супраць, і вось мы павінны кожны раз на кожны крок улады выказваць сваё меркаванне, бо без гэтага яна скажа, так, яны ж там маўчаць, і нічога не патрэбна. І таксама самім ствараць палітычныя дзеянні, паказваць, за што мы змагаемся, але калі шчыра, то мне падаецца, што можна паказаць вось гэты кантраст толькі асабістым прыкладам не злосці, да, а любові да сваёй краіны. Вось, напрыклад, там адзін з крокаў там ад каардынацыйнай рады гэта канцэпцыя прымірэння, да, у якой мы кажам аб тым, што мы бачым розных людзей. Ты людзей, якія сапраўды здзейснілі парушэнне, ну, ім няма месца ў сістэме, але ўсе астатнія людзі павінны застацца працаваць, бо маюць свае кампетэнцыі, і яны будуць карысныя, да? І яны змогуць рэалізаваць свае ідэі, можа быць, якія зараз яны не могуць рэалізаваць з таго, што там, ну, можа быць, баяцца, да? Застацца ўвогуле без заробку, без працы, але мы патрэбны адзін аднаму, і вось гэта адзінства ўсёй краіны мы павінны захаваць. Дзякуй вялікі. Гэта была Вольга Кавалькова, сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады, лаўрэатка прэміі, праваабарончай прэміі імя Сахарова, якая не сацыялізуецца ў Польшчы і чакае, працуе дзеля Беларусі, жыве беларускімі падзеямі і чакае вяртання ў Беларусь. Дзякуй вам вялікі. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.